Шаноўныя госці, вашай увазе прадстаўляецца прэзентацыя узорнай студыі выяўленчага мастацтва «Вясёлка» дзяржаўнай установы адукацыі Стаўбцоўскі цэнтр творчасці дзяцей і моладзі. Кіраўнік студыі Несцярук Тацяна Віктараўна, педагог дадатковай адукацыі. Гісторыя студыі пачынаецца з 1989 года. Студыя адчыніла свае дзверы для зацікаўленых навучэнцаў на базе Дома піянераў. За гады працы студыя прайшла шлях ад гуртка выяўленчага мастацтва да паўнавартаснай творчай майстэрні са сваімі традыцыямі і атмасферай. У 2004 годзе за дасягнутыя поспехі ў развіцці самадзейнай мастацкай творчасці студыі выяўленчага мастацтва «Вясёлка» прысвоена званне «Народны самадзейны калектыў», якое студыя ўтрымлівае на працягу 22 гадоў. Студыю з пачатку яе дзейнасці ўзначальвае творчы, высокакваліфікаваны, кампетэнтны спецыяліст, педагог Несцярук Тацяна Віктараўна. Крэда педагога – дапамагчы навучэнцам знайсці сябе, развіць свае здольнасці, даць магчымасць для самасцвярджэння, сфарміраваць уменне самаразвівацца. Зразумець і падтрымаць – вось асновы яе працы з навучэнцамі. Тацяна Віктараўна ў сваёй прафесійнай дзейнасці з любоўю ставіцца да дзяцей. Залог яе паспяховага выхавання і навучання – уважлівыя адносіны да асобы дзіцяці. Педагог вядзе мэтанакіраваную працу па выяўленні і падтрымцы здольных дзяцей. Яна прывівае дзецям любоў да прыгожага, выхоўвае працавітасць, стараннасць, руплівасць, мастацкі густ і павагу да нацыянальнай культуры і спадчыны Беларусі. Эмацыйная і жывая, з вялікай колькасцю творчых ідэй, кіраўнік студыі заваявала не толькі дзіцячую, але і дарослую аўдыторыю, карыстаецца заслужанай павагай калег, навучэнцаў і іх бацькоў. Тацяна Віктараўна надае вялікую ўвагу ўдасканаленню форм і метадаў адукацыйнага працэсу. Пад яе кіраўніцтвам студыя заўсёды знаходзіцца ў пошуку эфектыўных інавацыйных метадаў работы. Фарміраванне светапогляду і мастацка-эстэтычнага ўзроўня навучэнцаў адбываецца паралельна з авалоданнем разнастайнымі тэхнікамі выяўленчага мастацтва. Тацяна Віктараўна мае вышэйшую кваліфікацыйную катэгорыю, стаж працы па спецыяльнасці 37 гадоў. У 2023 годзе Тацяна Віктараўна Несцярук была адзначана ганаровай граматай Міністэрства адукацыі за добрасумленную плённую працу ў сістэме адукацыі, дасягнутыя поспехі ў навучанні і выхаванні маладога пакалення. А ў 2025 годзе ганаровай граматай Управлення па адукацыі, спорце і турызме Стаўбцоўскага выканаўчага камітэта за добрасумленную плённую працу, дасягнутыя поспехі ў прафесійнай дзейнасці, высокую выканаўчую дысцыпліну. У цяперашні час студыя працягвае дзейнасць на базе дзяржаўнай установы адукацыі Стаўбцоўскі цэнтр творчасці дзяцей і моладзі і складаецца з 8 груп, у якіх займаецца 100 навучэнцаў узростам ад 4 до 16 гадоў. Асноўная мэта працы студыі – развіццё мастацка-творчых здольнасцяў навучэнцаў, выхаванне цэннасных адносін да мастацкіх, гістарычных, культурных і духоўных нацыянальных каштоўнасцяў, садзейнічанне усебаковаму развіццю асобы. Вядучы жанравы накірунак студыі – творчая выяўленчая дзейнасць. Для дасягнення пастаўленай мэты выкарыстоўваюцца як класічныя, так і эксперыментальныя методыкі выкладання і выхавання. Гэта стварае атмасферу спрыяння, абуджэння і развіцця цікавасці дзяцей да мастацкай творчасці. Навучанне ў студыі шматступеневае. У 2025-2026 навучальным годзе студыя працуе па 4 адукацыйных праграмах, прызначаных для навучэнцаў рознага ўзросту. Педагагічная ідэя адукацыйных праграм студыі – фарміраванне фундаменту каштоўнасцяў асобы у выніку пазнання свету праз узаемнае творчае супрацоўніцтва педагога і навучэнцаў на аснове любові да выяўленчага мастацтва і нацыянальнай культуры. У студыі умела спалучаюцца традыцыйныя метады навучання і інавацыйныя адукацыйныя тэхналогіі. Паралельна з авалоданнем граматай выяўленчага мастацтва праходзіць фарміраванне мастацка-эстэтычнага густу і светапогляду навучэнцаў. Кіраўнік студыі надае вялікую ўвагу вывучэнню беларускай культуры і спадчыны, што знаходзіць адлюстраванне ў тэматыцы малюнкаў. Несцярук Тацяна Віктараўна надзяляе шмат педагагічнай увагі рэалізацыі творчых калектыўных праектаў навучэнцаў. З 2014 года студыя паспяхова займаецца праектнай дзейнасцю. Навучэнцы не проста малююць, а вырашаюць пэўныя творчыя задачы – развіцця самастойнасці, крытычнага мыслення і разумення мастацкіх працэсаў. Навучанне арганізавана з мэтай зберагчы асаблівасць, індывідуальнасць і непасрэднасць дзіцячага ўспрымання. Педагог выкарыстоўвае пазітыўную матывацыю перспектыўнага характару.
Усё гэта стварае добрую плённую атмасферу ў студыі і абуджае цікавасць навучэнцаў да мастацкай творчасці. За справаздачны перыяд калектыўныя праекты «Небеса землі», «Цвет пространства», «Акцыдэнт цвета», «Гарадской контекст» былі паспяхова рэалізаваны на абласным і рэспубліканскім узроўні сярод мастацкіх студый устаноў дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі Рэспублікі Беларусь са званнем народнай, узорнай, заслужанай. Шмат увагі кіраўнік студыі надае выставачнай дзейнасці. Пад кіраўніцтвам Тацяны Віктараўны калектыў студыі дэманструе высокі мастацкі ўзровень. За справаздачны перыяд з 2023 па 2026 гады удзельнікі творчага калектыву неаднаразова з'яўляліся дыпламантамі і лаўрэатамі раённых, абласных і рэспубліканскіх конкурсаў. Творчыя работы навучэнцаў вылучаюцца высокім выканаўчым майстэрствам, кампазіцыйнай цэласнасцю і арыгінальнасцю аўтарскага падыходу. Студыя рэгулярна аднаўляе свой экспазіцыйны фонд. За справаздачны перыяд было створана шмат тэматычных жанравых работ. У дзяржаўнай установе адукацыі Стаўбцоўскі цэнтр творчасці дзяцей і моладзі працуе пастаянная выстава творчых работ навучэнцаў студыі «Разнацветныя історыі». Несцярук Тацяна Віктараўна прымае актыўны ўдзел у працы вучэбна-метадычнага аб'яднання педагогаў дадатковай адукацыі, абласных семінарах, практыкумах, раённых майстар-класах па выяўленчым мастацтве. Педагог плённа працуе ў складзе журы разнастайных конкурсаў. У рамках студыі праводзіцца метадычная праца з выкладчыкамі дысцыплін мастацкага цыклу устаноў адукацыі. Навучэнцы студыі актыўна прымаюць удзел у розных культурных мерапрыемствах горада, вобласці, рэспублікі. Студыйцы неаднаразова станавіліся дыпламантамі і лаўрэатамі гарадскіх, абласных, рэспубліканскіх конкурсаў. На працягу ўсяго існавання студыі падтрымліваецца шчыльная сувязь з бацькамі навучэнцаў. Бацькі – гэта паўнавартасныя партнёры ў творчым працэсе і стварэнні агульнай прасторы для натхнення і падтрымкі дзяцей. У студыі склалася добрая традыцыя – праводзіць сумесна з бацькамі навучэнцаў творчыя гасцёўні. Такія мерапрыемствы ствараюць атмасферу даверу і адзінства мэтаў, дазваляюць стварыць умовы для раскрыцця творчага патэнцыялу навучэнцаў. Узорная студыя выяўленчага мастацтва «Вясёлка» з'яўляецца жывым, дынамічным калектывам, які старанна захоўвае традыцыі і ўпэўнена крочыць у нагу з часам. Наши двойняшки Михаил и Мария посещают художественную студию «Вясёлка». Это поистине настоящая радуга эмоций, впечатлений, творческих работ. Конечно же, благодаря Нестерук Татьяне Викторовне, нашему педагогу, руководителю студии. Она профессионально находит подход к каждому ребенку. Даже если дети приходят без настроения, то к концу занятия оно неизменно отлично, и это дорогого стоит. Особенно ценно то, что педагог всегда дает право выбора и проявления своего видения картинки. От этого, наверное, получаются такие уникальные шедевры. Атмосфера в студии творческая, добрая, как и само название «Вясёлка». Очень рады, что есть такая возможность посещать занятия, потому что это, безусловно, развитие, безусловно, положительно влияет на детей. И, конечно, выражаем огромную благодарность Татьяне Викторовне за ее профессионализм, подход, любовь к детям. Ставлю 1000 миллиард лайков за то, что она делает это с такой большой любовью, за то, что она все-таки за такой короткий срок научила детей тому, что невозможно изобразить порой даже взрослому человеку. Поэтому огромное вам спасибо и благодарность от себя.